У тэлеэфіры «Свабоды» перадача «Вольная студыя». Я, Міхась Скобла, вітаю вас. Ужо больш за год у Беларусі існуе цэнтр па вывучэнню дакументальнай спадчыны беларускай эміграцыі. Ці стаў ён пляцоўкай даверу паміж беларусамі замежжа і дзяржавай? Маёй госцяй сёння кіраўніца цэнтру, гісторык Наталля Гардзіенка. Спадарня Наталья, вітаю в нашай студыі. Вас увогуле можна назваць найлепшым беларускім дыяспаразнаўцам, паколькі вы ўзначальваеце вось такую адзіную ў Беларусі установу. Скажыце, што гэта за цэнтр і чым вы вось гэты год, які прайшоў, займаліся ў ім? Цэнтр камплектавання і вывучэння дакументальнай спадчыны беларускага замежжа гэта такая навукова-творчая ініцыятыва. Кансультацыйны, даследчы орган, архіўны менавіта орган, створаны пры беларускім дзяржаўным архіве музея літаратуры і мастацтва у чэрвені мінулага года. І мэтай, галоўнай мэтай гэтай ініцыятывы, гэтага цэнтру з'яўляецца забеспячэнне захавання, садзейнічанне выяўленню, апісанню, вывучэнню, папулярызацыі дакументальнай спадчыны беларускага замежжа. Усё, што было створана, тое, што існуе па-за межамі сучаснай Беларусі. Колькі у вас у вашым распараджэнні штатных адзінак? Найбольш дзейная штатная адзінка гэта ўласна я, паколькі і з'яўляюся спецыялістам па дакументах беларускага замежжа. І фактычна ініцыятыва стварэння гэтага цэнтру сыходзіла менавіта ад мяне. А скажыце, якія архівы ўжо вам перададзеныя? Я ведаю, што яны паступаюць да вас. Якія замежныя арганізацыі вам давяраюць, ці некія прыватныя асобы? Трэба сказаць, што замежныя беларускія архівы, архівы замежных беларускіх дзеячаў сталі паступаць у беларускі дзяржаўны архіў музея літаратуры і мастацтва яшчэ ад пачатку, актыўна паступаць ад пачатку 90-х гадоў. Гэта яшчэ і ранейшы, напрыклад, той же самы архіў Міхася Забайды-Суміцкага, потым Масей Сяднёў, Алесь Алехнік, гэтак далей. Вітаўт Кіпель, Янка Запруднік у 90-х, у 2000-х гадах сталі вельмі актыўна і дакументы Беларускага інстытуту навукі і мастацтва перадаваць і ўласныя архівы сямейныя. У выніку ўжо да стварэння цэнтра у нашым архіве музеі назбіралася даволі багатая калекцыя асабістых архіваў дзеячаў беларускага замежжа. Прычым гэта не толькі імігранты, уласна, гэта і беларускія пісьменнікі Польшчы, Расіі, так званага блізкага замежжа. Якія самыя унікальныя, цікавыя дакументы трапілі да вас з замежжа? Ці можаце назваць? Тут можна пахваліцца якраз здабыткамі апошняга часу. Гэта ўжо у часе дзейнасці нашага цэнтру з Беларускага інстытута навукі і мастацтва ў Нью-Йорку былі перададзены аўтографы Янкі Купалы, знакаміты аўтограф Владзіміра Жылкі паэмы «Тэстамент». Гэта, напэўна, тое самае каштоўнае, што было перададзена апошнім часам. Гэта тыя рарытэты, якія захаваліся дзякуючы беларускай эміграцыі. Такім чынам, усё ж такі эміграцыйныя асяродкі, яны вам давяраюць, вам як дзяржаўнай інстытуцыі, так? Ці існуе ўсё-такі некая пэўная ступень ўсё-такі асцярожнасці? Безумоўна, ёсць. І наогул трэба сказаць, што збіранне архіваў, сістэматычная нейкая праца па збіранні замежных архіваў толькі пачынаецца. Бо і ў Беларусі, і ў замежжы, і дзеячаў, і нашчадкаў тых дзеячаў трэба падштурхоўваць да таго, каб яны перадавалі свае архівы некуды на захаванне. І на сёння мы пачынаем такую працу. Ёсць, безумоўна, тыя, хто вельмі зацікаўлены ў тым, каб дакументы захаваліся і захаваліся менавіта ў Беларусі, на бацькаўшчыне, напрыклад, у весну гэтага года я
мела камандзіроўку ў Польшу, дзе сустракалася з Юрыем Туронкам, прывезла частку яго архіва, з Віктарам Шведам, з Янам Чыкіным, з Алесем Баршэўскім, і дамовіліся на тое, што яны будуць таксама перадаваць свае дакументы ў наш архіў. Але засцярога, безумоўна, ёсць, і асабліва ў асяродках больш далёкага замежжа, асяродках былой паваеннай эміграцыі, дзе, в прынцыпе, стаўленне да сітуацыі ў Беларусі, да надзейнасці інстытуцый дзяржаўных даволі скептычнае. Мне здаецца, што б тут на Беларусі не адбывалася, які б тут палітычны лад не быў, усё ж такі тут надзейней, чым дзесьці далёка за мяжой. Відаць, самая буйная калекцыя беларусістыкі за мяжой — гэта славутая Скарынаўка, якою апекаваўся айцец Александр Нацан. На жаль, ён не так даўно пакінуў нас. У нас ёсць відэа з гэтай бібліятэкі музею. Давайте паглядзім. Бачу такую книгу. Это у часе войны, а есть немец видел. Немец, який ведав більше білоруську мову добре. Енгельгард, Байшутин Фолькутланд, 43 год. Вельми солидно и вельми добро. Між іншим, этой самым, фон Енгельгард, он переклав верши Богдановича на немецкую мову. Живописная Россия. Это была такая целая коллекция. И вот один том про Беларусь. Это третий том. Литовское Полесье и Белорусское Полесье. Что надо разуметь по литовскому? Церкви, какие будинки, архитектура, история. Все собрано. Безумовно, в российском духу. А лишь шмат материалов вельми цікавых. Далей у гэтым сюжэце айцец Александр Нацан прызнаўся, што ён нават сам не ведае, колькі чаго і дзе знаходзіцца ў гэтай бібліятэцы, ў гэтым музеі. Я ведаю, што вы працавалі ў Скарынаўцы, і мяне ўразіў выступ ангельскага беларусіста Джима Дзінглі на нядаўнім кангрэсе беларусістаў, што на сёння Скарынаўкай карыстаецца толькі адзін чалавек. Ну, атрымліваецца, што гэты збор, гэтая унікальная калекцыя там нікому не патрэбная. Вось ці магчыма было б неяк усю гэтую калекцыю, усю гэтую бібліятэку, увесь гэты музей перавесці ў Беларусь? Тут бы даследчыкі знайшліся. Ці гэта немагчыма, складана, ці як? Ну, безумоўна, гэта складана, але тут трэба зрабіць такую заўвагу. Канешне, адзін чалавек для такой інстытуцыі, як Скарынаўка, гэта мала. А з іншага боку, калі гэты адзін чалавек Арнольд Макміллен, які, уласна, на фондах гэтай бібліятэкі і напісаў свае кнігі і пра беларускую літаратуру ад старажытнасці, і пра 50-е, 60-е гады, пра беларускую літаратуру на эміграцыі, в сэнсе літаратуры дыяспары, стварыў фактычна такое вакно для беларускай літаратуры ў англійскім свеце, разуменне пэўнай беларускай літаратуры ў англамоўным свеце, то, напэўна, ужо гэтым яна апраўдвае сваё існаванне Скарынаўка. І бібліятэка, як мне здаецца, яна ўсё ж такі павінна захоўвацца там, дзе яна на сёння ёсць. Яна мае і вялікае сімвалічнае значэнне, і ёсць студэнты, якія вучацца ў Брытаніі, ёсць школка цяпер працуе, і тыя дзеці, магчыма, будуць цікавіцца той жа самай беларускай літаратурай. Можа з'явіцца другі Арнольд Макміллен, які будзе карыстацца гэтай літаратурай. Іншая справа — гэта, безумоўна, архівы. Архівы, якія збіраліся ад канца 40-х гадоў у гэтым рэлігійным асяродку, архівы пераважна эміграцыйных дзеячаў ці інстытуцый, якія дасылаліся з розных краін, і якія не апрацоўваліся. І сапраўды, і отец Александр ўжо ў пэўным часе не ведаў, што, дзе можна знайсці. На жаль, для таго, каб працаваць з архівамі, недастаткова проста ўмець чытаць.
трэба мець пэўную зацікаўленасць, трэба быць спецыялістам. А спецыялістаў, якія цікавяцца эміграцыйнай тэматыкай беларускай, на захадзе фактычна няма, якія працавалі. Спадарня Наталья, я хацеў бы падзяліць ваш аптымізм, але вось, на жаль, ёсць адваротныя выпадкі таго, як беларускія нейкія зборы, калекцыі за мяжой проста знікалі. Згадаем той жа музей Івана Луцкевіча ў Вільні, які пасля вайны быў фактычна расцягнуты па розных літоўскіх установах, толькі невялічкая частка з яго трапіла ў Беларусь, ці беларускі музей у Ляймане, у Нямецчыне, створаны беларусам Юрыем Попкам. Вось усё ж такі, калі гэта не запатрабавана, то мне здаецца, трэба прыкласці максімум высілкаў, каб гэта ўсё ж такі трапіла сюды, на Беларусь. Тое, што я тут у дадзеным выпадку выступаю як архівіст, я лічу, што тыя архівы, якія захоўваюцца ў Скарынаўцы, сапраўды павінны быць перададзены сюды, бо гэта пытанне не толькі забеспячэння ўмоваў захавання, якія патрабуюць і пэўных матэрыяльных выдаткаў даволі вялікіх, якіх на сёння ў Скарынаўцы няма. Гэта яшчэ і сапраўды пытанне запатрабаванасці, бо паперы, архіўныя паперы, матэрыялы, яны павінны працаваць, яны павінны быць задзейнічаны ў гістарычных даследаваннях, у літаратуразнаўчых даследаваннях, у іншых даследаваннях. Вось як прыклад таго ж самага тэстамента Уладзіміра Жылкі, які так, ён захоўваўся, ён быў там на захадзе, захоўваўся ў сям'і Кіпеляў, потым у Беларускім інстытуце навукі і мастацтва, перададзены толькі ўвосені мінулага года тут, сюды ён ужо быў прадстаўлены публіцы на выставе ў нашым архіве музеі, на выставе, якая была прысвечана Уладзіміру Жылку ў музеі Максіма Богдановича. Ён ужо даступны для таго, каб яго і дэманстраваць, і каб з ім працаваць. Гэта якраз тое вяртанне гэтых дакументаў і з'яўляецца фактычна той галоўнай задачай, якая ставіцца перад цэнтрам. Так я ж пра тое. Вот я ведаю, зноў жа дзякуючы вам, што у Скарынаўцы захоўваецца лягерная кашуля Ларысы Генюш. Там яе зноў жа ніхто не бачыць. Вот я, напрыклад, уяўляю яе дзе-небудзь, скажем, у Гудзевіцкім этнаграфічна-літаратурным музеі, дзе ёсць цэлы пакой, прысвечаны Генюшы, там бываюць цэлыя экскурсіі. Студэнты прыязджаюць аўтобусамі з Гародні, з Менску. Я гэта ведаю. Таму, канешне, хацелася б, каб усё тое, што сабрана нашымі суайчыннікамі за мяжой, яно працавала па максімуме. Наталя, я дзесьці чытаў у вас, што у Беларусі на пачатку 90-х адбывалася такая ідэалізацыя эміграцыі, што яе захвальвалі, узнімалі на катурны. А вось цяпер, па вашых словах, стаўленне больш аб'ектыўнае. Але прабачце, сёння, напрыклад, немагчыма выдаць кнігу пісьменніка-эмігранта ў дзяржаўным выдавецтве. І ўвогуле эміграцыя ў нас, як за савецкім часам, яна пад такой негалоснай забаронай. Дзе ж тут аб'ектыўнасць? Калі я казала пра эміграцыю, стаўленне да эміграцыі, я мела на ўвазе ў першую чаргу стаўленне навукоўцаў, даследчыкаў. Сапраўды, на пачатку 90-х гадоў быў час, калі адкрывалася тэма эміграцыі, калі здавалася, калі з'явіліся ў Беларусі тыя ж самыя Кіпелі ці Запруднік, і здавалася, што на захадзе жывуць нейкія асабліва нацыянальна свядомыя беларусы, больш ідэальныя, што там нейкі пласт геніяльнай абсалютна літаратуры нам дагэтуль невядомы. З часам, хоцькі-няходзькі, выдаюцца тыя ці іншыя кнігі, з'яўляецца больш інфармацыі і, адпаведна, можна больш рэальна ацэньваць і тыя працэсы, якія адбываліся ў беларускіх асяродках на захадзе, і тых людзей, якія працавалі, стваралі
тую культуру, эміграцыйную культуру на захадзе. Але гэта працэс, які натуральны, які ідзе вось менавіта ў такім плане назапашвання аналізу інфармацыі. Можна звярнуцца да той самай Ларысы Геніюш, якая спадчына якой, дзякуючы якраз вам, публікуецца, колькі лістоў ужо выдадзена, колькі твораў выдадзена. Стаўленне дзяржавы ад гэтага не змянілася ж. Але на сёння мы значна больш пра яе ведаем. Тое ж самае і з эміграцыяй. Вось у тыя часы ідэалізацыі, пра якія вы гаварылі, я памятаю, у выдавецтве «Мастацкая літаратура» выходзіла такая серыя «Галасы беларускага замежжа». Яна існавала до канца 90-х, і там была выдадзена Наталья Рыщеннева, Кастусь Акула, Янка Юхнавец. А вот якраз серыя спынілася на Міхаші Кавылі, які быў абазваны калабарантам, там, прыслужнікам немцаў і гэтак далей, і быў выкінуты з гэтых выдавецкіх плянаў. Дарэчы, сёлета, 1 снежня, яму споўніцца 100 гадоў. Рэдка каму даводзіцца сустракаць такі юбілей. Вось пытанне трохі шырэй. Як, на вашу думку, як даследчыцы эміграцыі, павінны ставіцца дзяржаўныя ўлады, даследчыкі, гісторыкі да тых, каго і ў савецкай Беларусі, і ў Беларусі незалежнай працягваюць лічыць калабарантамі? Ну, наогул тэма калабарацыі гэта занадта вялікая тэма, каб каротка на гэта разважаць, але я наогул не вельмі люблю вызначэнне калабарант, таму што ў ідэалагічных мэтах яго можна выкарыстоўваць вельмі шырока, не клапоцячыся пра рэальнае напаўненне зместам гэтага тэрміну. Пры адсутнасці рэальнай незалежнай дзяржаўнасці наогул складана апераваць паняццем калабарант і калабарацыя. Ну, мне падабаецца вызначэнне, якое даў калісьці Юрый Туронак, які казаў, што калабарант – гэта той, хто супрацоўнічае з ворагам не на карысці супраць сваёй дзяржавы. Вось гэтае разуменне сваёй дзяржавы, у дадзеным выпадку Наталья Арсеньева ці магла лічыць сваёй тую самую савецкую дзяржаву, якой яна пажыла літаральна год і была адпраўлена на выгнанне. Ці той же самы Міхась Кавыль, які быў рэпрэсаваны ў 30-х, наколькі ён лічыў сваёй гэтую савецкую дзяржаву, то каму ён у дадзеным выпадку здрадзіў, на шкоду каму ён дзейнічаў. І з іншага боку, паглядзіце, самы, ну, напэўна, адзін з самых вядомых такіх сусветных прыкладаў Кнут Гамсунг, прызнаны як калабарант. Але яго творы друкуюцца, выходзяць, і гэта не замінае аналізаваць, вывучаць яго творы, ягоную творчасць. Чаму нашы дзеячы, якія, ну, так скажам, маюць пэўнае кляймо яшчэ ад савецкіх часоў, тых самых калабарантаў, чаму іх творчасць нельга вывучаць, як вывучаецца творчасць таго ж самага Кнута Гамсунга. Мне здаецца, што трэба падзяляць біяграфічныя рэчы і літаратурныя творчыя. Няхай гісторыкі на падставе даследавань, на падставе дакументаў вызначаюць ступеню вінаватасці, невінаватасці, ці матывацыю дзеянняў тых ці іншых літаратараў, ці музыкантаў, ці кампазітараў у часы Другой сусветнай вайны. Гэта, безумоўна, быў вельмі складаны выбар. Але літаратуразнаўцы мусяць ацэньваць літаратурны ўнёсак, ці творчы ўнёсак тых самых дзеячаў. А для гэтага першыя павінны мець дакументы, а другія павінны мець доступ да твораў. І адсюль і выдаваць і дакументы, і творы
просто неабходна. Каб мець доступ да твораў, да біяграфій, вы таксама робіце нямала. Я просто хацеў бы паказаць, відаць, апошняе пытанне, час наш сканчваецца. Акрамя ўсяго, вы яшчэ і галоўны рэдактар вось такога гадавіка саліднага навуковага запісы Беларускага інстытута навукі і мастацтва, які ўжо даўнавата выходзіць тут у Менску. І я вот просто хочу паказаць нашим слухачам і глядачам, вось такія запісы былі да таго, пакуль іх пачала рэдагаваць Наталья Градзіенка. А цяпер вось тое, вось апошні па часе выдання нумар. Ён разоў у 5 стаў таўсцейшы і больш багаты інфармацыйна і навуковым апаратам. Вось якраз у гэтым апошнім нумары запісаў змешчана такая своеасаблівая энцыклапедыя беларускай эміграцыі. Прыкладна палову нумара займаюць біяграмы вось гэтых нашых суайчыннікаў за мяжой. Якімі крытэрыямі вы карысталіся пры складанні гэтай энцыклапедыі? Вось для вас былі некія важныя моманты вось ідэалагічнага парадку, ці не? Толькі коротка, калі ласка. Гэта яшчэ не энцыклапедыі, гэта вельмі прыблізны падыход да біяграфічнага даведніка, і як зазначана ў самой прадмове, гэта такі працоўны варыянт, гэта вынік таго, што я ўжо больш за 10 гадоў займаюся гэтай даследчай працай і вывучала беларусаў Аўстраліі, беларусаў Брытаніі, каментавала розныя выданні, звязаныя з дакументамі беларускага замежжа. Вось у працэсе гэтай працы назбіралася пэўная колькасць біяграм, якія, уласна, і ўвайшлі вось у гэты выпуск запісаў, але гэты даведнік далёка не поўны. Але тут вы ўключылі ўсіх, пра каго ведалі, ці быў таксама нейкі адсеў? Гэты даведнік прысвечаны менавіта паваеннай эміграцыі, то есть тыя людзі, якія нарадзіліся ў Беларусі і пасля Другой сусветнай вайны апынуліся па-за межамі Беларусі на захадзе. Тут няма тых, хто ўжо народжаны быў на захадзе, то бок і прадстаўнікоў новай эміграцыі няма. Гэта вось менавіта гэты пласт. Але для мяне было важна зрабіць гэты даведнік, каб даць магчымасць абмяркоўваць, якім павінен быць у прынцыпе біяграфічны даведнік па беларусах замежжа. Дзякуй вам, Наталья, за гэтую гутарку. У тэлеэфіры «Свабоды» перадача «Вольная студыя». Я Міхась Скобла, і сёння маёй госцяй была загадчыца Цэнтру камплектавання і вывучэння дакументальнай спадчыны беларускага замежжа, гісторык Наталья Градзіенка.